Доброй раніцы ўсім. Сёння нядзеля. Прыехалі ў касцёл на святую імшу. Каб яны падрыхтаваліся да найходзячых свят не толькі матэрыяльна, але таксама і духоўна. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за святого Айца, каб Дух Святы напаўняў яго сваім святлом у апостольскай працы. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за жанчын, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб шчасліва перажылі ўсе цяжкасці і спазналі радасць мацярынства. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто сёння вымушаны працаваць, каб сярод сваіх заняткаў яны знайшлі час на сустрэчу з Христом. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за самотных людзей, каб падчас святаў Божага нараджэння спазналі людскую добразычлівасць і любоў. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на гэтай Еўхарыстыі, каб прыйсце Божага Сына павялічыла ў нашых сем'ях узаемную любоў і еднасць. Цябе просім,